глядзім, да, і адразу разумеем, што не пра жанчын. Жанчына это галоўнае, але ёсць нешта больш галоўнае на нехта больш галоўны, я б нават так сказал, на гэтай выяве, на гэтай карцінцы. Як бы вы, Ірына, пракаментавалі вось такі крок беларускіх уладаў? Што ён кажа нам пра тое, для чаго ўлады зацелі год беларускай жанчыны і пра стаўленне ўладаў да жанчын у прынцыпе? Но для мяне гэта вельмі паказальны мерч. Вось калі ён толькі з'явіўся, некаторыя пачалі яго абмяркоўваць і гаварыць, што ён такі вось як бы дзіўны, альбо там неэфектыўны і гэтак далей. А вось я падумала адразу, калі на яго паглядзела, так наадварот, гэта як бы зусім не дзіўны, а наадварот вельмі такі адпаведны дзяржаўнай гендернай палітыцы мерч. Ён вельмі такі ён вельмі ясна і так не двусэнсоўна, вельмі дакладна расказвае не толькі пра месца жанчыны ў беларускім грамадстве, ў беларускай дзяржаве, а перш за ўсё, хто сапраўды з'яўляецца галоўным у беларускай дзяржаве. Бок здаецца мерч пра жанчын, але ён абсалютна мужчынска-цэнтрычны, да? Ну, нават не мужчынска-цэнтрычны, ён лукашэнка-цэнтрычны. Давайте назовем як бы сваімі імёнамі, бо тут не мог быць іншы мужчына. Мог быць толькі Александр Лукашенко. Так, я ўпэўнена, што жанчыны тут толькі нагода. Вось інфармацыйная нагода, толькі фон для вось чарговага як бы піяру Александра Лукашэнкі. І калі б гэта былі не жанчыны, не ведаю, там маглі быць дзеці, альбо там, ну, не ведаю, там любая там прафесійная група, там, не ведаю, можа, калі б гэта былі спартсмены, там, беларускія, там, таксама на мерчы быў бы Александр Лукашенко, бо менавіта ён галоўны у той сістэме, якую ён пабудаваў. Так, я згадаў, калісьці даўно мы звярнулі ўвагу на тое, як фатаграфуюць цырымоніі ўзнагароджання розныя. Нават мужчын, да, тут уже тэма не гендерная, змесцімся крыху вось у тое, што заўжды, калі Лукашенко нешта ўручае, вот ён стаіць і тварам да яго стаіць чалавек, якому выручаюць наград, здаецца, галоўны чалавек у гэтай сітуацыі. Але фатаграфуецца твар Лукашенко і спіну, патыліцу, да, вось гэтага чалавека, які атрымлівае ўзнагароду. І такіх, ну, умоўна, там 5 чалавек, вось 5 фотаздымкаў Лукашэнкі з рознымі спінамі розных людзей. Тут, мне здаецца, нешта падобнае, толькі абурэння ва мне крыху больш. Ну, ладно, ўзнагароды, гэта канвеер, да? Гэта і 20 гадоў таму былі ўзнагароды, там і 10 і гэтак далей. Адмыслова абвясцілі год беларускай жанчыны для таго, каб, атрымліваецца, ізноў папіярыць Лукашэнку на гэтым. Ну, так і ёсць. Менавіта так і ёсць. Я ж пра то і гавару, што нават не толькі беларускія жанчыны, а як бы, ну, любы чалавек, любая сацыяльная група ў Беларусі, яны з пункту гледжання дзяржавы існуюць менавіта як нагода, каб паказаць Александра Лукашенка ў такім выгадным свеце. Паказаць вось там нейкія добрыя, патрэбныя ў дадзены момант яго якасці, альбо там паказаць, які ён клапатлівы, якое, значыць, значэнне ён там прыдае там вось гэтай сацыяльнай групе і гэтак далей. Гэта ўсё робіцца менавіта для ўлады і для Лукашэнкі як таго чалавека, які персаніфіцыруе гэту ўладу. Але я б яшчэ на што тут абавязкова бы звярнула ўвагу. І вось вы таксама пра гэта сказалі, пра ўзнагароджанні. Гэта ж такі вельмі, ну, як бы важны момант у жыцці любога чалавека, калі, значыць, яму там уручаюць нейкія награды, гэтак далей, і уручае менавіта вось як бы кіраўнік дзяржавы. Гэта тое, што будзе запамінацца, тое, што як бы, ну, эмацыйна вельмі так, ну, вызывае эмоцыі. І вось гэта ўсё робіцца не выпадкова. Дзяржава гэта робіць спецыяльна, каб нават
не толькі нейкія, не ведаю, дзяржаўныя нагоды, там выбары альбо дзяржаўныя святы, а нават вось такія персанальныя моманты ў жыцці чалавека, вось нейкая награда, альбо як у гэтым выпадку вось жаночае свята, а мы яшчэ са Змітром гаварылі пра бацькаву кашулю. Вось калі нараджаецца дзіця, гэта ж наогул такі, адзін з галоўных моментаў у жыцці чалавека. І вось у гэтую прыватную сферу абавязкова улазіць дзяржава, менавіта, у асобе яе кіраўніка, і самыя такія вось галоўныя прыватныя моманты ў жыцці чалавека, як бы яны тады моцна звязваюцца менавіта з дзяржавай. І вось усе тыя добрыя эмоцыі, вось яшчэ раз там свята, узнагарода, нараджэнне дзіцяці, альбо вось так была інфармацыя, што ўжо хрышчэнне ідзе ў гэтых бацькавых кашулях. Таксама вось гэтыя галоўныя моманты, і яны звязаныя з Лукашенка. І як бы ўзнікае такая асацыяцыя, вось усё добрае ў маім жыцці, вось з кім гэта звязана. Але гэта толькі асацыяцыя. Гэта зусім не так на самой справе. Гэта зусім не так, але асацыяцыя гэта вельмі важна. Безумоўна. Калі ў чалавека уже так гэта працуе ў галаве, то факты, яны, можа быць, нават і адступаюць на другі план. Безумоўна, таму мы ўвесь час гаворым пра гэта развіццё крытычнага мыслення, разуменне вось адрозніваць асацыяцыю ад прычынных сувязей. Вось тут же што яшчэ важна. Вось ідзе больш за паўгады гэты год беларускай жанчыны. А што сапраўды зроблена для беларускіх жанчын? Практычна нічога. Акрамя вось гэтых зменаў у закон аб рэпрадуктыўных тэхналогіях, я даследчыца, я ўвесь час як бы за гэтым сачу, я манітору, але я не магу назваць амаль нічога, акрамя вось змен у гэтым законе добрага, якое б на самой справе спрыяла там паляпшэнню стану жанчын, павышэнню іх магчымасцяў і гэтак далей. 90, здаецца, адсоткаў, калі не больш гэтага года, гэта вось такая сімвалічная палітыка. Вось усякія там узнагароджанні, кветкі, правільная рыторыка, пра тое, што там беларускія жанчыны самыя лепшыя, без іх там нічога не было б магчыма. І вось зараз з'явіўся мерч. Але гэта ж, яшчэ раз, гэта толькі сімвалічная палітыка. Гэта праца з іміджамі, а не з самой рэчаіснасцю. Рэчаіснасць не меняется. Вот наши комментаторы пишут, что калі б по справядлівасці, да, калі паглядзець на тое, як укладзена беларуская палітыка, то там не Лукашенко, а Путин мусіць быць на гэтым мерчы. Вось. Калі браць нейкую геапалітыку больш шырокую, то можа быць і да, і калі жартаваць, конечно, на гэтую тэму, але, конечно, все робіцца для того, каб на гэтым мерчы быў Лукашенко, і гэта не першы раз. Насамрэч, я вас папрашу паказаць фота з Мінскай вуліцы, якое з'явілася ў лютым. Гэта старое фота, то бок, і гэта нейкі вулічны плакат, да, таксама прысвечаны году беларускай жанчыны, бачым мы яго, да, і хто на ім? Это не ізноў Лукашенко, это цяпер, сёння это ізноў Лукашенко, да, а тады гэта быў Лукашенко на плакаце прысвечаны і тады, і цяпер гэта не жанчына нейкая, да, не Наталья Качанова. Нават не тыя жанчыны, якія пры ўладзе, там і не нейкія, не ведаю, працуючыя жанчыны, якія там, не ведаю, там у шпіталі працуюць, там у школе. Не, гэта менавіта Александр Лукашенко. І вось чаму я пра гэтую сімвалічную палітыку і гавару, што яшчэ раз, жанчыны гэта, хутчэй фон для таго, каб улада і каб Лукашенко паказалі, якія яны добрыя, як яны клапоцяцца, што яны робяць і гэтак далей. Але на самой справе яны амаль нічога не робяць, акрамя стварэння вось гэтых іміджаў. Вось яшчэ раз, што вось толькі гэтую змену ў закону о рэпрадуктыўных тэхналогіях я магу згадаць як нешта добрае. А так, нават вось гэтыя змены, якія анансуюць у працэдуру абортаў. Гэта ж абмежаванне,
такое вельмі яўнае, вельмі такое наўпроставае абмежаванне правоў жанчын. Вось што мы як бы атрымліваем у год беларускай жанчыны. Але я абавязкова бы звярнула увагу не толькі на партрэт самого Лукашэнкі, але і вось на гэты слоган «Жанчына галоўная». Вось для мяне гэта вельмі паказальна, што напісана не жанчына галоўная, а жанчына галоўнае. Калі ж мы гаворым, як бы о дарослых людзях, о жанчынах, мы як бы выкарыстоўваем, жаночы род у, значыць, назоўніках, прыметніках і гэтак далей. А вось гэты сярэдні род мы выкарыстоўваем, калі гаворым не пра суб'ектаў, а пра вось яшчэ, альбо не ведаю, там дзіця, немаўля, можам сказаць сярэдні род, але звычайна, калі мы гаворым пра неадушевленыя прадметы. І атрымліваецца, вось для мяне, чаму гэта, я лічу гэты як бы мерч вельмі ўдалым, ён такі, ён вельмі прама паказвае, што жанчына гэта не суб'ект. Вось калі мы гаворым жанчына галоўная, то тады жанчына гэта нейкі аб'ект, гэта рэсурс, гэта каштоўнасць дзяржавы і, напэўна, нават галоўная каштоўнасць у параўнанні, напрыклад, з такімі, як, не ведаю, там геаграфічныя, там нейкія ваенныя, альбо там кліматычныя рэсурсы, але гэта рэсурс і каштоўнасць. Нешта карацей, нешта галоўнае. Так, не галоўная, да? Так, тое, што патрэбна для таго, каб рэалізаваць мэты дзяржавы. Гэта значыць, што не гендерная палітыка дзяржаўная направлена на тое, каб жанчына была мэтай гэтай палітыкі. Не, яна толькі сродак вырашэння іншых дзяржаўных задач. І калі мы паглядзім на беларускіх жанчын, то мы убачым, што, напэўна, гэта так, гэта галоўны сродак вырашэння ўсіх дзяржаўных праблемаў. І гэта не толькі дэмаграфічныя праблемы, гэта, зразумела, на першым плане, але гэта, напрыклад, жанчына ж павінна не толькі нараджаць дзяцей, не толькі імі апекавацца, жанчыны працуюць беларускія і працуюць, перш за ўсё, у якіх сферах? У крытычна важных для дзяржавы. Гэта ахова здароўя, гэта адукацыя, выхаванне, гэта сацыяльная сфера. Без гэтых сфер, не можа існаваць дзяржава. Яны ўвесь час гэтыя сферы вызываюць больш за ўсё увагі грамадзян. Гэта найбольш такія крытычныя з погляду грамадства сферы, бо як бы, звычайна шмат хто незадаволены працай там настаўнікаў, працай дактароў, там сацыяльных службаў, але гэта самыя фемінізаваныя сферы ў беларускім грамадстве. І адначасова гэта і самыя нізкааплочваемыя сферы. І таксама мы ў нашых перадачах гаворым, што жанчыны як бы з пункту гледжання улады Лукашенка павінны фармаваць пазітыўны імідж Беларусі на міжнароднай арэне за кошт, значыць, сваёй прыгажосці, за кошт, значыць, вось гэтай сваёй жаноцкасці, што, Лукашенка ж неаднойчы гаворыў, што беларускі гэта, значыць, наш галоўны дыпламатычны рэсурс. Вось мы і бачым на гэтым мерчы, што жанчына гэта галоўны рэсурс, галоўная каштоўнасць беларускай дзяржавы. Але яшчэ раз гэта як быццам не грамадзянка, не суб'ектка, не мэта гэтай гендернай палітыкі. Вось у мяне, канешне, ўзнікае пытанне, чаму жанчыны і ў прыватнасці тыя, якія знаходзяцца ва ўладзе, уплывовыя, яны вось так лёгка пагаджаюцца на гэтую ролю, так лёгка заплюшваюць свае вочы на тое, што адбываецца, вось на тое, што вы кажаце. І я думаю, што гэта таму, што не ў апошнюю чаргу таму, што сістэма вось прывучэння жанчыны да гэтай ролі, яна існуе, яна нашмат старэйшая за Лукашэнку, яна працягвае існаваць, яна, наадварот, пашыраецца, і прыклады
таго, як гэта адбываецца, мы знаходзім вельмі рэгулярна вось у жыцці. Вы ўжо згадалі кветкі, і вось наступная гісторыя, якую мы абмяркуем, яна якраз звязаная з кветкамі, а дакладней з кветкавай крамай у Мінску, якая, ну, скажем, вельмі кантраверсійную, супярэчлівую рэкламу апублікавала ў соцсетках. Давайте паглядзім, як гэтая рэклама выглядала. Зараз у нас ёсць 4 прыклады, так бы мовіць, рэкламных плакатаў. Вось мы бачым нейкага мужчыну, бачым кветкі і бачым подпісы да гэтых кветак. Такія вось, здаецца, бескрыўдныя каламбуры. Да? Шпілілі, падсасолнухі, нешта вось такое, піхоны. Да? Но мы разумеем сексуальны падтэкст усяго гэтага, ад якіх словаў гэта ўсё ўтворана. Ну і як бы сэнс, я так разумею, вот падары кветкі там і нешта там адбудзецца, да, вот неяк вось гэта звязаныя рэчы. Ну і, канешне, калі я такое бачу, у мяне пытанне, здаецца, людзі-то не старыя, ну, не 50, не 60 гадоў, вось гэты хлопец, які там здымаецца. Ну, вот як адкуль гэта вот у іх у галаве ўзялося, да? І гэта значыць, што эта сістэма рэпрадукуе сябе ўжо ў новых пакаленнях, як бы, да? І, канешне ж, гэтая рэклама жанчынам не спадабалася. Я чытаў, што рыхтуецца зварот у Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пра тое, што рэклама неэтычная. Ну, вось якія высновы мы можам зрабіць? Вось гэтая рэклама, гэта цаглінка чаго, у якой сцяне? Ну, вось мне спадабалася, як вы зайшлі менавіта ад адной тэмы да другой. Я таксама бачу тут сувязь, бо улады і грамадства ўсё ж такі звязаныя, і не можа быць так, каб, ну, вось улада была там чыстым увасабленнем, не ведаю, гендерных стэрэатыпаў, аб'ектывацыі, а грамадства было ўжо свабоднае ад іх. Ну, тады б, напэўна, можа, мы б і не абмяркоўвалі бы вось такія ўчынкі ўлады. На жаль, так, і грамадства не свабоднае ад такіх стэрэатыпаў, і вельмі вось пасуе гэты зараз прыклад, таму што, ну, гэта вось прыклад, як не трэба рабіць, з якога боку не паглядзі. Бо, як я зразумела, і пазіцыянаванне гэтага брэнда, гэтай кветкавай крамы было да гэтай рэкламы зусім іншае. Гэта было пра стыль, пра густ, пра элегант, пра эмоцыі. Ну, і крама не танная. Там даволі яна пазіцыянуе сябе як, ну, такая элітная крама. Ну, і як бы калі, значыць, вы кліенты элітнай крамы, вы, напэўна, ўжо прызвычаіліся, што з вами размаўляюць паважліва, добразычліва, значыць, вось як бы, ну, як бы з важнымі кліентамі, а вось не ў такім, не такім сленгі. І вось я пра тое хачу сказаць, што вось тут пазіцыянаванне гэтага магазина, яго вось каштоўнасці, каштоўнасная прапанова, яны былі зусім іншыя да гэтай рэкламы. І трэба ж таксама вось зараз ужо пераходжу менавіта да гендернай лінзы. Даволі часта пакупнікамі кветак з'яўляюцца жанчыны. Не трэба думаць, што толькі мужчыны купляюць кветкі. Наадварот, зараз як бы даволі распаўсюджана, калі жанчына альбо купляе сама сябе гэтыя кветкі, каб было утульна, каб было прыгожа, каб было стылёва, альбо там сяброўкі пакупаюць кветкі для сваіх сябровак. Я думаю, што гэта больш за палову, напэўна, пакупнікоў гэта менавіта жанчыны. Але у любым выпадку, як бы атрымальнікам гэтых букетаў усё ж такі ў значнай большасці з'яўляюцца жанчыны. Так, мужчынам таксама дораць кветкі, але ўсё ж такі значна радзей, чым жанчынам. І што тады атрымліваецца вось у гэтай рэкламнай кампаніі? Тады атрымліваецца, што вось густ, элегантнасць, эмоцыі гэта там каханне, клопат, увага, павага,
гэта ўсё як бы не існуе, і тады атрымліваецца, што жанчына існуе толькі жанчына як атрымальніца гэтых кветак існуе толькі ў сексуальным кантэксце. Вось менавіта як тая, хто значыць будзе забяспечваць гэтыя сексуальныя кантакты, і менавіта яшчэ ў такой грубай, спрошчанай, непрыемнай, непрыгожай форме. Вось гэта нават не аб'ектывацыя, гэта сексуалізацыя жанчын. Вось што робіць як бы гэта кветкавая крама ў сваёй рэкламнай кампаніі. Але яшчэ звярніце ўвагу, што калі вось людзі сталі пісаць, што нам гэта не падабаецца, і сталі пытаць менавіта кіраўніка гэтай арганізацыі, што ён адказаў? Ён адказаў, што яму не цікава з цёткамі, з цётушкамі, з куфінямі, якія не разумеюць іскрамётны гумар. Я так разумею. Вось, што атрымліваецца? Што замест таго, каб альбо адразу выбачыцца, бо гэта было зразумела, што лепей адразу выбачыцца, альбо, не ведаю, можа ўсё ж такі пачаць штосьці тлумачыць, што вось мы там мелі вось гэта на ўвазе, а вы там не зразумелі, а вось, значыць, такі ў нас былі сэнсы. Ён пачынае абесцэньваць людзей, якія да яго звяртаюцца. І глядзіце, таксама абесцэньваць праз, па-першае, гендер, толькі, значыць, што гэта чамусьці толькі жанчыны, як бы не зразумелі, што як быццам бы ўсім мужчынам гэта спадабалася, а вось жанчыны. Потым па ўзросце, то есть эйджызм тут таксама. І, маецца на ўвазе, што, значыць, вось гэтыя цётушкі з куфіні, што, значыць, вы такія, ўжо там ва ўзросце, вы не сучасныя, вы не разумееце, вы там не разумееце вось сучаснай камунікацыі, яе лёгкасці, яе жартаў і гэтак далей. Вось замест таго, каб патлумачыць сваё паведамленне, чалавек пачынае абесцэньваць тых, хто, значыць, да яго звяртаецца. Гэта шлях тупіковы для любога камерцыйнага брэнда, але глядзіце, вось гэта робіцца менавіта праз сексуалізацыю жанчын, што вось як быццам жанчына і жаноцкасць, яны зводзяцца да гэтага вельмі прымітыўнага, вельмі грубага сексуальнага кантэксту. То бок зноў жанчына гэта функцыя, да? Як жанчына ва ўладзе гэта функцыя, і яны гэтую функцыю прымаюць на сябе, так і любая жанчына вось праз прызму гэтай рэкламы гэта нейкі інструмент для задавальнення. Будзь задаволеная тым, што табе падарылі кветкі, гэта для таго, каб і далей ты выканала, можам пачытаць гэтыя подпісы. І да чаго гэта прыводзіць? Я думаю, гэта, канешне ж, уздзейнічае на ўсё грамадства увогуле. То бок жанчыны, якія крыўдзяцца, гэта адна, абураюцца, крыўдзяцца, гэта адзін бок рэакцыі, а з іншага боку ёсць мужчыны, якія глядзяць на такую рэкламу, якія глядзяць на мерч Лукашэнкі, якія глядзяць на тое, як ён выкарыстоўвае жанчын там як фон, сажае побач з сабой там прыгажунь в Александрыі на канцэрце там і гэтак далей, і іх стаўленне да жанчын, яно фарміруецца пад уплывам гэтых вось месседжей, вось гэтых карцінак. І тут я хочу перайсці да таго, што адбылося ў Варшаве. Тут, канешне, гэта абсалютна інтэрнацыянальныя рэчы, у нейкіх краінах больш, у нейкіх краінах менш. І нават нягледзячы на тое, што польскія ўлады, канешне ж, не пазваляюць сабе такога, вось гэтыя стэрэатыпы, яны даволі інтэрнацыянальныя. Тое, што адбылося з Александрай Герасіменяй днямі, як яна распавядае, яна прыйшла па нейкіх сваіх справах, можа сустрэць каго-небудзь на аўтавакзал у Варшаве, якраз на той аўтавакзал, куды прыязджаюць, тым ліку аўтобусы з Беларусі, з Украіны, з розных краінаў. Вось, і мужчына, які ішоў насустрач, проста вырашыў яе ўдарыць. І ўдарыў, і пайшоў далей. Быццам бы нічога не адбылося. Ён яшчэ нейкі час заставаўся ў вакзале, то бок гэта не быў нейкі спланаваны напад, як мне здаецца. Нападнік, калі ён нешта спланаваў, высачыў кого-небудзь, ён напал, зрабіў сваю справу і хаваецца.
ну у самой Герасімене склалася ўражанне, што ён быў там пад нейкімі рэчывамі, ці можа быць на падпітку, ці яшчэ што-небудзь, да? Але сэнс у тым, што якраз гэта, мне здаецца, дрэнным, да? Тое, што гэта проста для гэтага чалавека было ў парадку рэчаў, што можна вот так вот падысці, ударыць, пайсці далей мімаходам, да? Вось, нічога для яго ў гэтай сітуацыі не было асаблівага, ніякай падзеі, да? Вот. І мне вот тут таксама бачыцца сувязь паміж вось такімі рэчамі. Мы, дарэчы, не ведаем, ці паляк гэта быў, ці там украінец, ці беларус. Да, можа быць і беларус, можа быць, ён нават Герасіменю пазнаў, а можа быць і не пазнаў. Да, пакуль яго не знайшлі і не пагаварылі з ім, мы не ведаем. Вось, але ці бачыце вы сувязь паміж вось такой рэкламай, такімі паводзінамі людзей пры ўладзе і вось такімі выпадкамі, здаецца, выпадковымі, да, вось, але, ну, якія адбываюцца, тым не менш, у нашай рэчаіснасці. Так, на жаль, бачу, і вось той інфармацыі, якую зараз вось вы агучылі, якую мы ведаем, ну так, складваецца менавіта вось такая карціна, што хутчэй за ўсё Александра Герасімене не была менавіта вось мішэнню гэтага чалавека, але гэта не робіць сітуацыю больш бяспечнай, наадварот, хутчэй гэта робіць сітуацыю больш небяспечнай і паказвае, што любая жанчына сярод белага дня у публічным месцы можа аказацца ахвярай гвалту, ахвярай нападу. Вось, напэўна, гэта галоўнае, што вот час ад часу, калі я бываю тут, і мы са Змітром штосьці абмяркоўваем, ну вось і частка там нашай аўдыторыі, і Зміцер час ад часу гаворыць мне, што можа я там згушчаю нейкія фарбы, што можа як бы жыццё, ну, такое больш спакойнае і больш добразычлівае да жанчын, што, значыць, жанчынам вельмі добра жывецца, што ў Беларусі, што як у еўрапейскіх краінах. Але вось з вядомай жанчынай адбываецца сітуацыя, і мы разумеем, што не, што гэтай бяспекі няма. І на самой справе, нават калі гэты чалавек быў з гэтым са змененым у змененым стане, но ён жа чамусьці не ударыў мужчыну, ён ударыў менавіта жанчыну, бо як бы разумеў, што яна не дасць здачы, што ў яго не будзе праблемаў, што як бы для яго гэта зрабіць бяспечна. І вось і атрымліваецца сітуацыя, калі яшчэ раз у еўрапейскай сталіцы сярод белага дня як бы жанчына не можа пачуваць сябе як бы цалкам бяспечна. І калі вось значыць, сама гераіня звярнулася менавіта ў паліцыю, паліцыя ж таксама нічога не абяцала. Яна ж сказала, а можа гэта і не папала на гэтыя камеры. Мы не ўпэўнены, што можам штосьці зрабіць. Мне яшчэ спадабалася, што ну траўма у вас не цяжкая, да, таму мы яго не пасадзім. Да, траўма у вас не цяжкая і гэтак далей. Але а як тады, вось як тады жанчынам жыць, калі ты, значыць, вось у любой сітуацыі можаш стаць ахвярай нападу? І так, я з вами згодная, гэта і атрымліваецца таму, што жанчына ўспрымаецца як функцыя, не як такі самы чалавек, не як такая самая асоба з тымі самымі правамі. І тое самае, калі не дзейнічае закон супраць гендернага гвалту. Ну, тады аказваецца, што вось гэтыя жарты, калі гаворыцца пра тое, што з кім жанчыне лепей як бы апынуцца у лесе з мужчынам альбо з медведзем, і як бы і частка жанчын выбірае менавіта медведзя. І нам здаецца, калі вось як бы мы ў бяспецы, што гэта таксама не вельмі такі добры жарт, але калі мы сутыкаемся з такімі сітуацыямі, ну мы разумеем, што на жаль, даволі часта мужчыны з'яўляюцца адной з галоўных прычын небяспек для жанчын. І што яшчэ важна, што яшчэ цікава, гэта тое, што вось гэты гвалт у дачыненні да жанчын, ён маладзее.
мне здаецца, што ёсць прыклады, і мы пра адзін з такіх паговорым. Гэта не адзінкавыя прыклады. Вось выпадак са школы, фактычна. Аднакласнік даслаў дзяўчынцы грубае паведамленне, абазваў яе, ну, не будзем казаць, якімі словамі. Вось 9 гадоў. 9 гадоў, да? Да, 9-летні хлопчык. Вось, і як бы, ну, там, зразумела, можа быць, набраўся ад бацькоў, можа быць, ад сяброў, можа быць, недзе на вуліцы, там, і гэтак далей. Ну, але там не менш зноў жа гэта адбываецца. Это мы ўжо вярнуліся назад у Беларусь, дарэчы, вот каротка зазірнулі, да, у наш эмігранцкі свет і вяртаемся назад у Беларусь. Як бы дзеці, яны вельмі як проста губкі ўспрымаюць гэта ўсё, всмоктваюць у сябе, і у адрозненне ад дарослых, у якіх, можа быць, як бы, ну, ўжо сфарміраваліся нейкія ну, нейкія тармазы, там, да, нейкае разуменне таго, як у соцыуме трэба сябе ўсё ж такі паводзіць і трымаць, да? Хаця, як мы бачым у выпадку з Герасіменей, далёка. Не ва ўсіх, не заўжды яны працуюць. Можна гэтыя тармазы там адпусціць, выпіўшы што-небудзь там і гэтак далей. А ў дзяцей няма гэтага разумення. Яны дазваляюць сабе увогуле ўсё, што заўгодна. Вось як гэта ацэньваць, якое мы пакаленне атрымаем праз 10 гадоў, калі вось 9-гадоваму хлопчыку будзе ўжо 19, да? Вот давайте яшчэ туды зазірнем, да? Вот як ну, мы ад мерча Лукашэнкі, дарэчы, пачалі, да? Усё звязана, я з вами згодная, да, цалкам. Які вот жанчынам, да, і бацька ў кашулі вы згадалі, якую апранаюць на нованароджаных, там, да? Вось, і як гэта ўсё, да, вот далей адлюстроўваецца і ў часе, вот, што мы будзем далей мець. Ну, мы будзем мець, здаецца, тое пакаленне, якое мы самі выхаваем, бо, як бы, напэўна, галоўная мая вось тут ідэя будзе пра тое, што гэты 9-гадовы хлопчык у сваім асяроддзі, вось вы сказалі, ад кагосьці там з таварышаў, з сяброў, но як бы такіх сексуалізаваных абраз ён не мог іх як бы пачуць, бо для яго ўзросту, ну, як бы няма такіх сітуацый, якія былі б актуальныя менавіта для гэтых абраз. Давайте, можа, тут больш як бы падрабязнасці. Гэтая гісторыя здарылася, здаецца, месяц ужо таму, і пра яе у соцсетках даволі так актыўна абмяркоўвалі, і мы зараз не гаворым менавіта вось там пра канкрэтнага хлопчыка. Мы гаворым, я хутчэй хачу сказаць пра тое, што зразумела, што дзеці крыўдзяць адно аднаго, што дзеці, ну, яшчэ, напэўна, не ўмеюць вось так стрымлівацца, вырашаць канфлікты цывілізаваныя і гэтак далей. І вось гэтыя стычкі паміж дзецьмі, яны цалкам натуральныя, але мне здавалася б, гэта была б натуральная сітуацыя, калі б гэты хлопчык хацеў бы пакрыўдзіць знаёмую дзяўчынку менавіта як бы са свайго 9-гадовага досведу. Ну, напрыклад, ён мог бы сказаць, што ты вось там дурніца, што ты вось, ну, гэта школа, важна ж, як бы, як ты вучышся, па якіх там прадметах, ці ты там разумны, ці не. І вось, напрыклад, сказаць, ты неразумная, ты вось тут нічога не разумееш, ты там, не ведаю, двойкі атрымліваеш і гэтак далей. Альбо мог сказаць, там, у цябе няма сяброў, цябе там не любяць іншыя дзеці. Ну, вось гэта было б менавіта з як бы досведа гэтага 9-гадовага хлопчыка. А калі ён піша ёй вось менавіта сексуалізаваныя абразы і гвалтоўныя сексуалізаваныя абразы, то вось яшчэ раз, школа яго гэтаму не вучыла. Гэта ў падручніках нідзе не напісана. Яго 9-гадовы досвед таксама не прадугледжвае ніякіх сексуальных кантактаў і гэтак далей. І вось тут як бы, ну,
зразумела, што адказнасць грамадства, што зразумела, ён дзесьці гэта чуў, ён дзесьці гэта і не проста чуў, ён ужо разумее, што вось што трэба сказаць, каб бальней, каб больш эфектыўней абразіць дзяўчынку. Трэба звязаць гэта з сексуальным досведам і менавіта з гвалтоўным сексуальным досведам. Вось гэта будзе самая галоўная абраза для дзяўчынкі. І вось мы як бы атрымліваем таму не сітуацыю вось гэтага канкрэтнага хлопчыка, а як бы мы глядзімся ў люстэрка, якім мы грамадствам з'яўляемся сапраўды, калі вось нашы дзеці з 9гадовым узросце ведаюць, што вось менавіта сексуальная гвалтоўная абраза гэта як бы спрацуе лепей за ўсё. Тады ў нас пытанні павінны быць менавіта да сябе, вось у якой культуры. І тут вось я таксама думаю, што гэты правы разварот, і гэтая манасфера, і гэта вось менавіта для маладых мужчын. І калі мы зараз там успомнім гэты серыял ангельскі пра... Adolescence, да? Так. Там же таксама колькі было? Пераходны ўзрост. Да. Вот нешта там 10, 12, 14, не ведаю. Не, мне здаецца, альбо 11, альбо 13 максімальне. Вось так мы атрымліваем вось такіх яшчэ хлопчыкаў, але які як бы вельмі добра разумеюць, што дзяўчынкі з'яўляюцца, як бы не ведаю, нейкай нізшай расай, што з дзяўчынкамі так можна сябе паводзіць. Спачатку на ўзроўні словаў, а потым, вось як у гэтым серыяле. Таму гэта, безумоўна, праблема і праблема грамадства. І вось яшчэ раз ідэя, што добра пачаць з таго, што крытыкаваць Лукашенка і як бы дэканструяваць уладу. Але трэба і ў сябе, і ў грамадства угледзецца і ўбачыць, што, напэўна, у нас таксама штосьці ёсць, дай Бог, не ў такім маштабе, не ў такім памеры, але ўсё ж такі у нас таксама, напэўна, гэта ёсць. Гэта тыя ж самыя стэрэатыпы, міфы, тыя ж самыя праявы мізагініі, і як бы змагацца з гэтым і ў сваім грамадстве, і перш за ўсё у прадэмакратычным грамадстве. І вось разумець, як гэта ўсё уладкавана, і тады, напэўна, тых жа самых, не ведаю, праціўнікаў гендерных квот будзе менш у дэмакратычным грамадстве. Вот вы на гендерныя квоты, конечно, завернули неспадзявана, но ладно. Для мяне гэта цалкам спадзявана, бо я паказваю, як і вы ж пра гэта гаварылі, як уладкавана грамадства у адносінах вось да жанчын. І калі мы самі не будзем прымаць нейкіх мер, напрыклад, тых ж самых гендерных квот, так яно будзе і далей так уладкаванае. Напрыканцы праграмы пагаворым пра адну жанчыну, якая ўсё ж такі спрабуе быць самастойнай. Вось мы згадвалі вось гэтых жанчын у беларускай уладзе, якія цалкам прымаюць на сябе ролю фона, ролю абслугоўваючага персанала вакол Лукашэнкі, вакол губернатараў, міністраў там і гэтак далей, хаця сярод іх ёсць вельмі яркія насамрэч. Я тут не пра там Наталью Качанову ці Надзею Каткавец, але ёсць, ёсць яркія жанчыны вакол беларускай улады, сфармулюю так. У Расіі ёсць жанчыны, якія спрабуюць все ж таки быць самастойнымі. Я тут кажу пра Ксенію Сабчак. І чаму яна ўрываецца ў нашу праграму? Таму што хакеры взламалі яе электронную пошту, атрымалі доступ да яе тэлеграм-канала і атрымалі доступ да яе перапісак. Гэтыя перапіскі апублікавалі там неяк часткова, і у прыватнасці там шмат перапісак з мужчынамі-чыноўнікамі, з мужчынамі-функцыянерамі ў расійскай уладзе. Вы, я так разумею, Ірына Владимировна, пачыталі гэтыя перапіскі, гэтыя скриншоты. Вот і што можна сказаць? Вось гэты шлях самастойнай, моцнай жанчыны, насамрэч, з моцнай уладнай сям'і, за якой ёсць у яе адпаведныя
традыцыі, адпаведна адукацыя, да? Вось, але все ж таки вот якія высновы можна зрабіць з таго, як з ёй камунікуюць гэтыя чыноўнікі, як яна камунікуе з імі? Ну, для мяне гэта быў такі вельмі паказальны кейс, і вось, дарэчы ж, трэба сказаць, што ўсё ж такі тут ёсць доля верагоднасці, мы ж не ведаем, наколькі гэтыя допісы, яна сама абвяргае гэта, ёсць там ускосныя доказы, але ўсё ж такі трэба сказаць, што гэта не на 100% мы гэтаму пэўнены. Но для мяне наогул было цікава, як пабудавана зараз сістэма цэнзуры ў медыа ў Расіі. Вось мы пачыналі з таго, што, на жаль, шмат чаго, як бы гэты наша Беларусі, Расія абменьваюцца паміж сабой шматлікімі рэпрэсіўнымі практыкамі. І тут вось перш за ўсё, як менавіта ўладкавана цэнзура ў расійскіх медыа. Але у мяне было, ну, нават нейкае шкадаванне ў адносінах да Ксеніі Сабчак, таму што я ўбачыла, як вось быццам тое, што вось вы гаворыце, такая самастойная фігура з капіталам, з адміністрацыйным рэсурсам, аказваецца, згодна з гэтай перапіскай, вельмі залежнай і вельмі ўразлівай. Вось як быццам бы, ну як бы мы ўсе ведаем Ксенію Сабчак, мы там абмяркоўвалі яе інтэрв'ю з Пратасевічам, з Азаронкам, мы ведаем, што яе медыа-холдынг, і гэты, што яна там не тое, што там, не ведаю, яна там дырэктарка нейкага дзяржаўнага медыа, не, яна стварыла як бы свой медыа-холдынг. І вось цікава, як менавіта рынак з аднаго боку, а з іншага боку аўтарытарная ўлада вось узаемадзейнічаюць тут. Але вось, нягледзячы нават на яе вось гэты імідж вельмі такой самастойнай, вельмі, між іншым, працавітай. Вось чаго, мне здаецца, ад яе не аднімеш, яна ўвесь час працуе у медыа, яна вельмі актыўная, яна, ну, яшчэ раз, у яе, канешне, ёсць гэты адміністрацыйны рэсурс, але яна вельмі шмат сама робіць. І нават вось у ёй іміджы, вось гэта самаўпэўненасць, ну нават нахабства. Але калі вось гэта бачыш, ну я нават бы сказала, што яна таксама у чымсьці ахвяра гэтай сістэмы, закладніца хутчэй. Вось не проста удзельніца гэтай сістэмы, а аказваецца таксама закладніца. Яна ўвесь час вымушана ўступаць у гэтыя перамовы. Яна вымушана прасіць дазвол. Вось не тое, што, значыць, ёсць там, мы ўвесь час чытаем, што ёсць гэтыя метадычкі, што ёсць як быццам законы ў Расіі, ёсць гэтыя рэпрэсіі, ёсць, ну, здаецца, ўсё павінна быць проста і ясна, але не. Увесь час яна вымушана ўзгадняць, яна вымушана весці перамовы, значыць, увесь час за штосьці апраўдвацца, выбачацца. І вось як я ўбачыла, што чалавек, якога, вось, здаецца, мы асацыюем як частку сістэмы, і якая павінна быць абароненая гэтай сістэмай, не, яна не абароненая. Яна, яшчэ раз, хутчэй закладніца гэтай сістэмы. Яна ніякай сапраўднай бяспекі для яе, ніякай, не тое, што ўжо ўстойлівасці. Ну, вось я тут толькі скажу, што у мяне не мае адчування, і што мужчыны, якія з ёй размаўляюць, вось гэтыя цэнзары, да, яны абароненыя ў гэтай сістэме. Але, безумоўна, яны, як бы, чамусьці все перапіскі апублікаваныя Сабчак з чыноўнікамі мужчынамі, а гэтыя чыноўнікі дазваляюць ёй пагражаць, так завуалявана, як бы крыху так па-хамску з ёй, таму што за імі ўлада. Ну, я ж кажу, ну, у такой сістэме, як расійская, сёння за табой ўлада, заўтра ты ідзеш, як бы, там пад суд. Вось, але пакуль што яны адчуваюць гэтую ўладу над ёю, і, напрыклад, адбываюцца наступныя дыалогі. Я не вельмі добра разбіраюся у расійскай сістэме вертыкалі вось гэтай цэнзуры. Ну, вось ёсць нейкі Владзімір Табак, кіраўнік нейкага прапагандысцкага нейкай арганізацыі, якая займаецца вось гэтай кантролем
над інтэрнэтам, над публічнай сферай, цэнзурай. І вось ён незадаволены інтэрв'ю адным, якое ўзяла Сабчак у нейкага, і зноў жа я не ведаю гэтага чалавека, нейкага праўладнага блогера Ільі Ремесло, які чамусьці выступіў супраць Пуціна, не ведаю гэтую гісторыю, але дыялог такі. Зараз ён ужо ў псіхіятрычным шпіталі. Да, і вось гэты табак незадаволены, ён піша, Собчак: «Хочу, чтобы ты жила в ощущении, что я могу тебя не простить». То бок гэта, ў прынцыпе, службовая перапіска по вялікім рахунку, да? Яна такая піша: ну вот ці я нешта там парушыла, я не разумею, я не разумела, это праўладны блогер, яго статус незразумелы, ну вот я згодная, что там тым, што ён казаў, маглі там скарыстацца праціўнікі Пуціна там і так далее. Але ну что далее, як бы, да? Я хочу, чтобы ты жила в ощущении, что я могу тебя не простить. Вось, пагроза, такая вельмі, натуральная пагроза, так. Широкого барского плеча, як бы, пагроза. І адразу думаецца, канешне, што як бы у якім шпагаце там сидіць Ксенія Собчак, як яна вытрымлівае як бы такія пагрозы і чаго і каштуе, да, вось гэты свой холдынг. Найбольш вядомых, так, медыаперсон, але ўзламалі менавіта яе, і гэта, онлайн-гвалт, таксама від онлайн-гвалту. І вось я згодная з вами, і гэта, напэўна, як бы такая карысная выснова, што вось гэтыя аўтарытарныя сістэмы, яны не даюць бяспекі нікаму. Нават вось тым людзям, якія як быццам трымаюць на сябе гэтыя сістэмы, але яны таксама не занадта абаронены. Але атрымліваецца, што чамусьці жанчыны, і жанчына, якая вось у данным выпадку яшчэ раз не кіруе дзяржаўным медыа, а стварыла ўсё ж такі свой медыапраект, медыахолдынг, яна, аказваецца, не абароненай больш за іншых. І вось так ёй прыходзіцца ўвесь час уступаць у гэтыя перамовы. І вось гэта для мяне таксама вельмі паказальна. Таму як бы вось гэтыя аўтарытарныя сістэмы, яны і гэтым дрэнныя. Там нікому на самой справе не добра. Таму вось калі мы гаворым, што ў дэмакратычных сістэмах ёсць свае складанасці, там вось ёсць свае там нейкія мінусы, давайте параўнаем з аўтарытарнай сістэмай і як бы зразумеем, што лепш. Да, мне здаецца, лепш, тут все зразумела. Мне здаецца, гэта вельмі добрая нагода гэта яшчэ раз падкрэсліць. Так, я абсолютно згодна. Тут бы мы маглі яшчэ пагаварыць пра сітуацыю, якая адбылася літаральна днямі у Беларусі з групай Дразды і галоўнай рэдактаркай гомельскай раённай газеты «Маяк». Але мы ўжо не паспеем, ужо мы 50 хвілінаў у стрыме, але вось ад Собчак, ад журналісткі, мы маглі б перакінуцца, канешне, на сітуацыю з беларускай журналісткай, якая напісала калонку, якая пад ціскам у соцсетак і пасля шматлікіх абразаў, насамрэч, запісала пакаяльнае відэа, папрасіла прабачэння. А далей у яе, у прынцыпе, каб неяк в гэтую сітуацыю згладзіць і выправіць, фактычна папрасіў прабачэння сам лідар групы Дразды, які перад тым настойваў на тым, каб яна выбачылася, да, і пад постам якого фактычна абражалі гэтую жанчыну. То бок ён ужо вымушаны быў сваё відэа запісаць пра тое, што яна цяпер стала ягоным кумірам, таму што, да, яна напісала калонку, да, яна там, на яго думку, ілжывую інфармацыю, там паклёпніцкую распаўсюдзіла, але яна прызнала памылкі і прабачылася, да? І вось гэтая сітуацыя, яна насамрэч настолькі, то бок можна ж было спакойна неяк, да? У дэмакратычнай сістэме гэта наогул бы не ўзнікла ніколі такая сітуацыя. Да, але вось у Беларусі гэта проста набывае такія гіпертрафіраваныя формы, да, формы десяткаў абразаў, да, форму, вот пакаяльнае відэа, да, я гляджу на гэты запіс, і я пазнаю вось гэтыя відэа, якія некалькі гадоў таму пачалі запісваць з удзельнікамі пратэстаў сілавікі беларускія, да.
Вось і канешне ад гэтага ачушчэння таксама непрыемна, няма абсалютна ніякага разумення, у чым заключаецца годнасць вот у такіх стасунках. Няма ніякай зафіксаванай нормы, да, то бок все адбываецца неяк без па-пячорнаму, да, то бок я цябе, ты мяне, тут у соцсетках падключыліся каментатары там, да, вось, і вот мы, беларускае грамадства, да, вот мы знаходзімся ў гэтай кропцы. Але яшчэ раз, гэта аўтарытарная краіна, якая ўсё гэта робіць магчымым і нават узмацняе. Вось яшчэ раз, у дэмакратычным грамадстве такога канфлікту не магло ўзнікнуць, бо не магло б узнікнуць сітуацыі з гэтымі чорнымі спісамі артыстаў, там не магло б наогул быць такой сітуацыі. Таму мне здаецца, што вельмі важна вось гаварыць у тым ліку пра дэмакратычныя каштоўнасці, пра прававыя каштоўнасці, бо вось гэта таксама тое, што адрознівае дэмакратычнае грамадства, дэмакратычную дзяржаву ад аўтакратычнай. І што наогул вось гэтыя сітуацыі яны былі б немагчымыя, гэтага прыніжэння, гэтага, між іншым, гэта ж таксама будзе мець і доўгатэрміновыя наступствы. Вось калі, я думаю, што гэта дэвальвацыя наогул вось гэтага раскаяння, гэтага прабачэння. Калі мы бачым вось толькі ў такой стылістыцы кадыраўскай гэтыя прабачэнні, так могуць знікнуць сапраўдныя прабачэнні, а яны ж, гэта ж таксама значная частка жыцця. Але калі мы бачым вось толькі такія гэтыя пакаяльныя відэа, так гэта ж вось і такія доўгатэрміновыя негатыўныя наступствы будуць. Доўгатэрміновыя негатыўныя наступствы. З гэтымі словамі мы завяршым наш сённяшні джендер-гэп. Дзякуй вялікі Ірыне Сідорскай, даследчыцы улады, медыа і гендеру за гэты эфір. Станоўчых навінаў мала, але прынамсі мы і нашы гледачы вось прысвяцілі гэтую гадзіну таму, каб пагаварыць пра гэта, пааналізаваць гэта, падумаць пра гэта. Значыць, мы не мірымся з гэтай сітуацыі, значыць, не ўсё так безнадзейна, сябры. Дзякуй вялікі. А праз 2 тыдні мы сустрэнемся яшчэ раз, і можа будуць больш добрыя навіны. Пашукаем станоўчых навінаў. Дзякуй всім, да пабачэння.